Добрый день, Вадим. Добрый день, Сергей. Ну что, будем пачынаць? Ну так, давайте начнем. Як змяняліся межы Беларусі на пачатку 20 стагоддзя? На пачатку 20 стагоддзя канчаткова склалася этнаграфічная тэрыторыя Беларусі, зафіксаваная паводле перепісу 1897 года. Гэта тэрыторыя ўключала рэгіёны, дзе пражывала пераважна беларускае насельніцтва. Галоўнымі цэнтрамі, дзе засяроджвалася беларуская нацыянальная эліта, былі Вільня і Мінск. Таксама значную ролю адыгрывалі гарады як Полацк, Віцебск, Магілёў, Смаленск, а таксама Гародня, Беласток, Слонім, Бересце, Брест. Аднак 20 стагоддзі пачаліся актыўныя спрэчкі вакол некаторых з гэтых гарадоў, асабліва Вільні, Смаленска і Беластока. Чаму Вільня, Смаленск і Беласток лічыліся беларускімі гарадамі? Гэтыя гарады мелі значны ўплыв на беларускую культуру і гісторыю. Усе галоўныя беларускія філолагі, гісторыкі, пісьменнікі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя прызнавалі іх беларускімі. Гэта пацвярджалася на мапах, створаных Адамам Кіркорам і Афімам Карскім, дзе яны фіксаваліся як частка этнаграфічнай Беларусі. Нават нямецкія даследчыкі і ўлады падчас Першай сусветнай вайны аднеслі гэтыя гарады да Беларусі. У 20 стагоддзі гістарычны лёс то ўключаў іх у склад беларускіх палітычных утварэнняў БНР, БССР ці Літбел, то выводзіў іх адтуль. Прычым, калі бальшавікі перадавалі іх у склад іншых краін ці рэспублік, то кіраваліся не жаданнямі іх насельніцтва ці нейкімі рэферэндумамі, а проста палітычнымі вывадамі. Як складваўся лёс гэтых тэрыторый у савецкі перыяд? Пасля нямецкай акупацыі Беларусі, асабліва пасля Брэсцкага міру ў канцы 1918 года, у палітычнай гісторыі Беларусі на першае месца выходзіць Смаленск, дзе апынуліся шмат беларускай інтэлігенцыі, у тым ліку Янка Купала. Савецкая ўлада часта мяняла межы Беларусі, кіруючыся не патрэбамі насельніцтва, а палітычнымі інтарэсамі. Напрыклад, в 1919 годзе БССР была абвешчана ў Смаленску, але ўжо ў тым жа годзе ее тэрыторыя была скарочана, і некаторыя раёны перайшлі іншым рэспублікам. Каб у БССР было менш нацыяналізму, вырашылі адабраць у яе Віцебскую, Магілёўскую і Смаленскую губерні. 23 студзеня Смаленскі губком абвясціў пра выхад з БССР. 27 лютого 1919 года утварылася рабочая сялянскі ўрад і ўзнікла новая Літоўска-Беларуская рэспубліка. Мінская, Віленская, Гродзенская і частка Ковенскай губерні са сталіцай у Вільні. Такім чынам на змену Смаленску і з Мінску прыходзіць Вільня. Сталіца знаходзіцца там з 27 лютого до 28 красавіка 1919 года. 28 красавіка ўрад Літбела переехаў в Мінск. Дарэчы, што цікава, вясной 1919 года жаўнеры польскага корпуса генерала Юзефа Дубар-Мусніцкага змагаліся в раёне Мсціслаўля. А ў 1919 годзе горад Мсціслаўль разам з Хіславічамі, Шумячамі накіраваў прашэнне да кіраўніка Пілсудскага аб далучэнні да Польскай рэспублікі. У 1920 годзе бальшавікі даюць частку Беларусі, Літве і Латвіі, якіх хочуць скарыстаць як саюзнікаў у змаганні з Польшай.
С початку 12 липеня 1920 года был подписан договор с Литвой, паводле якого Вільня, значная частка былой Віленскай губернии, населенного белорусами, передавалась Литве. З іншых буйных гарадоў літоўцам перадавалася гародня. У верасні в Вільні ўжо знаходзяцца літоўскія войскі, але 9 кастрычніка іх выбілі адтуль войскі генерала Жалеговскага, аднаго з польскіх палкаводцаў, якія налічвалі 52 тысячи жаўнераў. 11 жніўня 1920 года бальшавікі прызнаюць Латвію і перадаюць ёй 3 паветы: Дзвінскі, Рэжыцкі і Люцінскі, заселенные в основном беларусамі. Взамен яны атрымалі права карыстацца латвійскімі партамі Лібавай, Віндавай і магчымасць выгодна гандляваць з захадам. Пазней у 1924 годзе і 1926 годах адбылося ўзброенне БССР, але, наколькі мы все ведаем, далёка не ўсе беларускія землі вярнуліся ў яе склад. Што сталася са Смаленскам і іншымі ўсходнімі тэрыторыямі? Смоленск был центром, где в 1918-1919 годах развивалась политическая история Беларуси. Але уже в 1919 году этот город разом с іншими всходними территориями был выведен со складу БССР. В 1920 году обновленная БССР складалась только из 6 паветов былой Менской губернии. Тому кіраўніцтва рэспублікі пачало змагацца за вяртанне забраных гарадоў і тэрыторый. Ужо восенню 1920 года гэта пытанне ўзняў сакратар ЦК КПБ Кнорин. У верасні 1922 года кіраўніцтва БССР паставіла гэта пытанне афіцыйна і абгрунтавала ўзбуйненне інтарэсамі абароны. Великая республика лепей оборонит заходние межи СССР. Москва погодилась, але мясцовые бюрократы, как правило, не белорусы, были супраць. А вёска была за об'яднанне. Там проходили волосные сходы, где за это голосовали. 7 сакавіка 1924 года БССР атрымала 15 паветов. Вернулись гарады Полоцк, Витебск, Могилев. Однак отдали далеко не все земли, заселенные белорусами. Например, былый Мстиславский павет уезд разрезали напополам. И такие мстиславские местечки, как Хиславичи, Починок, Шумячи, остались в России. У жніўні 1926 года белорусы попросили у Москвы вернуть Гомельскую губернию, 3 паўднёвыя паветы Псковской губернии с городами Невель, Велиш и Себеж. В снежне 1926 года вернули только Речицу и Гомель. У конце 20-х годов шли перемовы об вяртании вышезгаданных паветов разом с некоторыми паветами Смоленской губернии. Нават надрукавали адпаведную мапу. Однако неўзабаве пачаліся сталінскія рэпрэсіі і все спынілася. Якую ролю адыгрывала Вільня ў 1939 годзе? В 1937 году возникла идея перенести столицу БССР с Менска в Могилев. У Могилеве уже збудовали новый дом-раду, але надышоў 1939 год, и ситуация кардинально змянілася. 17 верасня этого года пачалося долучение до БССР и СССР Заходней Беларуси, якую в сакавіку 1921 года большевики отдали Польше.
Вільня зноў стала беларускай, але ненадоўга. Надышло 10 кастрычніка. У Вільні ўжо некалькі тыдняў знаходзілася чырвоная армія. Пачалі выходзіць беларускія газеты. Па начах арыштоўваюць беларускіх нацыяналістаў, якія нядаўна віталі прыход савецкіх войскаў і марылі пра ўход у склад Беларусі. Ратуюцца як могуць польскія вайскоўцы і чыноўнікі, а таксама габрэйская буржуазія. І вось раніцай Вільня прачнулася в новай краіне, Літоўскай рэспубліцы. На вуліцах літоўскія жаўнеры і паліцэйскія. Асабліва ўразіла віленчукоў форма літоўскіх паліцантаў і іх мова, на якой ніхто не размаўляў у той час у Вільні. В савецкіх газетах надрукавана тлумачэнне Молатава, які прызнае, што ў Вільні і Віленскім краі в большасці сваёй не жывуць літоўцы. Аднак яго перадаюць Літве праз палітычныя выгады для СССР. І кропка. Вільні больш няма на мапах Еўропы. Але з'явіўся Вільнюс. Пасля вайны в 1945 годзе Беласток і Беластоцкая вобласць былі перададзены Польшчы па савецка-польскай дамове. Гэтыя тэрыторыі былі заселены беларусамі, але савецкае кіраўніцтва палічыла, што гэта адпавядае геапалітычным інтарэсам. Як у савецкі час вырашаліся спрэчкі наконт беларускіх межаў? Новая пагроза ўзнікла ў жніўні 1944 года, калі Маленков з Хрушчовым задумалі далучыць Полацк да Расіі. 14 жніўня адбылася нарада ў Сталіна, на якой Пономаренко даказаў, што Полацк разам з вобласцю з'яўляецца беларускім. У таварыша Пономаренкі былі 3 агульныя аргументы, якія перамаглі ў спрэчкі са Сталінам. Першы быў тым, што Полацк ужо даўно, больш за 20 гадоў, быў у складзе савецкай Беларусі. Другі, ён вельмі цікавы. Полацк з'яўляецца радзімай вялікага беларускага першадрукара Францыска Скарыны. Але самым істотным было тое, што Беларусь і так ужо тэрытарыяльна пацярпела. Аддалі Літве некалькі раёнаў, цяпер збіраюцца аддаць Польшчы, Беласточыну. І калі аддадуць і Полацк, дык беларусы гэтага ніяк не зразумеюць. Сталін падумаў і пагадзіўся. Трэба сказаць, што ў жніўні 1940 года, калі незалежную Літву ператварылі ў ЛССР, Сталін перадаў ёй яшчэ адзін кавалак заходняй Беларусі з гарадамі Свінцяны, Салечнікі і Друскенікі. За валоданне друскенікамі літоўскія і беларускія бальшавікі спрачаліся некалькі месяцаў, але перамаглі літоўцы. Такім чынам, яшчэ каля 2000 квадратных кіламетраў беларускай тэрыторыі пашлі ў склад Літоўскай ССР. 10 жніўня 1945 года быў прыняты закон аб савецка-польскай мяжы. Згодна з ім Польша атрымала амаль всю былую Беластоцкую вобласць і 2 раёны Брэсцкай вобласці з гарадамі Беласток, Аўгустов, Бельск, Ломжа, Гайновка і іншымі. У 1950 годзе атрымала дадаткова яшчэ некалькі беларускіх вёсак. Такім чынам, Беларусь стала адзінай краінай заснавальніцай ААН і пераможцам вайне з фашызмам, якая страціла частку сваёй этнічнай тэрыторыі. Савецкі перыяд межы часта пераглядваліся ў межах палітыкі, але без уліку этнаграфічных ці культурных аспектаў. Напрыклад, спрэчкі за валоданне пэўнымі тэрыторыямі, як станцыя Гадуцішкі,
на мяжы з Літвой вырашыліся толькі ў 1994 годзе. Як беларусы рэагавалі на страты тэрыторый? Насельніцтва, асабліва ў сельскай мясцовасці, часта актыўна падтрымлівала ідэю вяртання страчаных тэрыторый. Праходзілі валасныя сходы, дзе людзі галасавалі за з'яднанне з Беларусю. Аднак улады ў Маскве, мясцовыя бюракраты часта ігнаравалі гэтыя ініцыятывы. У часы кіравання Хрушчова існавалі планы перадачы БССР Калінінградскай вобласці РСФСР. На картах малявалі калідор для беларусаў да Балтійскага моря праз Літву і Польшу. Пры гэтым гародню хацелі аддаць Літве зноў. Але гэтыя планы не здзейсніліся, а ў выніку БССР атрымала 1964 годзе 8 вёсак на ўсходзе, якія далучыліся да Мсціслаўскага раёна. Як пытанне межаў паўставала пасля развалу СССР? Пасля 1991 года незалежная Беларусь захавала межы, што склаліся ў савецкі час. Але з некаторымі соседзямі, асабліва з Расіі, узніклі праблемы вызначэння межаў. У снежні 1991 года на мапе Еўропы з'явілася незалежная Рэспубліка Беларусь у межах 1964 года. Аднак напрыканцы існавання СССР пытанне аб беларускіх межах знялася зноў. Прэзідыум БССР паставіў пытанне аб лёсе Вільні. Была прынятая адпаведная заява, маўляў, калі Літва выходзіць з СССР, то Беларусь будзе прэтэндаваць на Вільнюскі край. Маскоўскія стратегі таксама палохалі літоўскіх незалежнікаў планамі стварення у Віленскім краі польскай аўтаноміі накшталт Прыднястроўскай рэспублікі. Была спроба арганізаваць узброены канфлікт на беларуска-літоўскай мяжы, калі невядомыя расстралялі літоўскіх мытнікаў. Аднак пасварыць паміж сабой літоўцаў і беларусаў не атрымалася. У гэты час спрабавалі зрабіць некую пяцвежскую аўтаномію са сталіцай у Пінску. У Пінску нават выдавалі газетку на невядомай мове на грунце заходнепалескага дыялекту беларускай мовы. Аднак гэта авантура з трэскам правалілася. У жніўні-верасні 1991 года некаторыя маскоўскія палітыкі высказваліся ў тым сэнсе, каб Беларусь аддала Расіі Віцебшчыну і частку Магілёўшчыны. Пасля абвяшчэння незалежнасці паўстала пытанне аб дакладным вызначэнні межаў Беларусі. За савецкім часам была вызначана толькі адна мяжа з Польшай. Самыя невызначаныя межы Беларусі з Расіяй, самая невызначаная мяжа Беларусі з Расіяй. Думаю, што ў гэтым пытанні ў самы бліжэйшы час знікнуць праблемы. Асабліва, калі будзе уведзеная прыватная ўласнасць на зямлю. У канцы ліпеня 2007 года леснікі нацыянальнага парка Сейбіжскі ў Псковскай вобласці Расіі заявілі, што іх беларускія калегі Верхадзвінскага лесгаса секлі лес на расійскай тэрыторыі. Як высветлілася, у беларускага бока таксама былі паперы на гэтую тэрыторыю. Да таго ж бакі выявілі 5 участкаў лесу, якія ўвогуле нікаму не належалі. Вырашылі, што на гэтых тэрыторыях лес секчы не будзе ніхто. Чаму спрэчкі за мяжу з Расіяй могуць узнікнуць у будучыні?
Асноўная праблема адсутнасць дакладна замацаваных межаў і рознай інтэрпрэтацыі тэрытарыяльных правоў. Прыватная ўласнасць на зямлю можа прывесці да новых канфліктаў, асабліва ў памежных рэгіёнах. Як інтэрпрэтацыі гісторыі і мапы ўплываюць на сучасныя спрэчкі? Розныя інтэрпрэтацыі гістарычных падзей, этнаграфічных межаў, падручніках, даследаваннях часта становяцца падставай для тэрытарыяльных прэтэнзій. Гісторыкі і палітыкі працягваюць выкарыстоўваць гісторыю для абгрунтавання сваіх пазіцый. Чаму ў 1937 годзе сталіцу БСР хацелі перанесці ў Магілёў? Гэта ідэя звязана з геаграфічным размяшчэннем Магілёва і палітычнай стратэгіяй. Сэнс быў такі, што ў сталіцы павінна быць як мага далей ад мяжы з Польшай. А ў 1937 годзе мяжа была пад Мінскам, як вядома. Як моўная сітуацыя ў Вільні 1939 года паказвала на праблему нацыянальнай ідэнтычнасці? Пасля перадачы Вільні Літве многія жыхары былі шакаваны з'яўленнем літоўскіх жаўнераў і паліцэйскіх, бо літоўская мова была амаль незразумелай мясцоваму насельніцтву, што паказвае, наколькі далёкімі былі гэтыя тэрыторыі ад літоўскай этнічнай базы. І як тэрытарыяльныя змены паўплывалі на беларускую нацыянальную ідэнтычнасць? Частыя змены межаў прыводзілі да страты значных этнаграфічных тэрыторый, што ускладняла фармаванне цэласнай нацыянальнай ідэнтычнасці. Ці былі спробы ўзнавіць спрэчкі наконт страчаных тэрыторый пасля Другой сусветнай вайны? Так, былі. Пасля 1945 года пытанне Беластока і Беластоцкай вобласці перыядычна ўздымалася ў беларускіх інтэлектуальных колах і ў нефармальных палітычных абмеркаваннях. Аднак Савецкі Саюз не меў намеру пераглядаць межы, вызначаныя на Ялцінскай канферэнцыі. Пытанне вяртання Вільні таксама заставалася закрытым з-за важнасці Савецка-Літоўскага саюза ў рамках СССР. Такім чынам, спробы ўключэння гэтых тэрыторый у Беларусь былі хутчэй марамі, чым рэальнай палітыкай. Ці планавалася ўз'яднанне этнаграфічных беларускіх зямель у межах Савецкага Саюза? Так, у пачатку 1920-х гадоў існавалі планы стварэння вялікай БССР, якая павінна была ўключаць усе этнаграфічна-беларускія тэрыторыі. Але палітычныя інтарэсы Масквы і жаданне стварыць буферныя рэспублікі перашкодзілі рэалізацыі гэтых планаў. Узбуйненне 1924-1926 годов было крокамі ў гэтым напрымку, але яно не дасягнула поўнага з'яднання. Як незалежная Беларусь захоўвае памяць пра гэтыя тэрыторыі сёння? Сёння ў Беларусі пытанне страчаных тэрыторый не з'яўляецца цэнтральным у палітыцы, але яно застаецца важнай часткай гістарычнай свядомасці. У музеях, літаратуры і адукацыі гэтай тэрыторыі часта згадваюцца як гістарычная частка Беларусі. Адлюстраванне этнаграфічных межаў у гістарычных мапах таксама сведчыць пра значнасць гэтых зямель для беларускай культуры і гісторыі. Што можа быць зроблена для большай папулярнасці гэтай тэмы ў грамадстве? Для гэтага патрэбны шырэйшая папулярызацыя гістарычнай літаратуры, стварэння адукацыйных праектаў і культурных ініцыятываў, прысвечаных страчаным тэрыторыям. Мерапрыемствы, звязаныя з гістарычнымі даследаваннямі, такія як канферэнцыі, выставы, маглі б дапамагчы грамадству лепш зразумець ролю Вільні, Смаленска, Беластока і іншых рэгіёнаў у гісторыі Беларусі. А як
Беларусі можа дапамагчы стварэнне незалежнай Смаленскай рэспублікі? Ну, цікавае пытанне. Стварэнне незалежнай Смаленскай рэспублікі магло бы мець стратэгічнае, эканамічнае і культурнае значэнне для Беларусі. І вось як гэта можа паўплываць. Памежная бяспека. Калі б Смаленская рэспубліка стала буфернай дзяржавай паміж Беларусю і Расіяй, гэта магло бы змягчыць ціск Масквы на Беларусь. Беларусь атрымала больш часу і прасторы для ўзмацнення сваёй незалежнасці і абароны суверэнітэту. Союз Беларусі і незалежнай Смаленскай рэспублікі мог бы включаць абарончы альянс для аховы ад знешняй агрэсіі, асабліва з боку Расіі. Беларусь магла б атрымаць больш доступ да транспартных коридоров праз Смоленск, включающий чыгунку, автомобильные дороги, что злучают сход и заход. Смоленск мае прамысловы і сельскагаспадарчыя рэсурсы, якія могуць узаемадзейнічаць з беларускай эканомікай. Гэта магло б умацаваць эканамічную стабільнасць абедзвюх дзяржаў. Смоленск гістарычна быў часткай беларускай прасторы. Незалежнасць Смоленскай рэспублікі магла б спрыяць адраджэнню беларуска-смаленскіх культурных сувязяў, што замацавалася б праз адукацыйныя і культурныя праграмы. Пашыренне ўплыву беларускай мовы і культуры ў выпадку, калі беларуская культура і гісторыя будуць прызнаныя часткай спадчыны Смаленскай рэспублікі. Гэта ўмацавала б ролю Беларусі як культурнага этнічнага партнёра. Які саюз павінен быць паміж Беларусю і Смаленскай рэспублікай? Для эфектыўнага супрацоўніцтва паміж Беларусю і Смаленскай рэспублікай саюз мог бы базавацца на наступных прынцыпах. Напрыклад, абедзве краіны захоўваюць поўную палітычную незалежнасць, але ствараюць супольныя органы для кіравання эканамічнымі і абароннымі пытаннямі. Пагадненне аб свабодным перамяшчэнні грамадзян, тавараў і паслуг паміж дзяржавамі. Беларусь і Смаленская рэспубліка маглі бы падпісаць пагадненне аб свабодным гандлі, стварэнне агульнага рынку. Это ўключала б інтэграцыю прамысловасці, сельскагаспадарскіх і транспартных сетак. Адкрыццё магчымасцей для беларускіх прадпрыемстваў Смаленску і наадварот. Дамаўленасць аб ваеннай дапамозе ў выпадку агрэсіі трэціх бакоў. Агульная знешняя палітыка на міжнароднай арене па пытаннях, якія закранаюць інтарэсы абедзвюх дзяржаў, краін. Сумесныя адукацыйныя праграмы, універсітэты і школы Смаленска маглі бы супрацоўнічаць з беларускімі, развіваючы мову і культуру. Сумесныя праекты па даследаваннях гісторыі рэгіёна, аднаўлення гістарычных помнікаў. Гэта вельмі важна. Якія патэнцыйныя рызыкі і выклікі? Рызыкі. Рэакцыя Расіі. Расія наўрад ці спакойна прыме незалежнасць Смаленска. Гэта можа выклікаць ваенны канфлікт. Каб Смаленская рэспубліка была жыццяздольнай, ёй спатрэбіцца стабільная ўлада, падтрымка насельніцтва, што можа стаць складанасцю. На ранніх этапах Беларусі, магчыма, придется фінансава падтрымліваць Смаленскую рэспубліку. У выніку незалежная Смаленская рэспубліка могла б стаць важным партнёрам для Беларусі, але гэта залежыць ад жыхароў смаленскай зямлі, ад іх свядомасці, іх жадання да незалежнасці і міжнароднай рэакцыі
на такое развіццё падзей і іх дапамогу. Дзякуй вялікі, Сяргей. Ну, ось так, дзякуй. Гэта моя крывія, гэта твоя крывія, бусел на досвідку, сліпы нырцуе ў сінечу. Гэта моя крывія,